У той час Езус расказаў прыпавесць некаторым упэўненым у сваёй праведнасці, якія пагарджалі іншымі. Два чалавекі зайшлі ў святыню памаліцца. Адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей, стаўшы, маліўся сам сабе так: «Божа, дзякую Табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, несправядлівыя, распуснікі, або як гэты мытнік. Пашчу 2 разы на тыдзень, даю 10 з усяго, што набываю». А мытнік, стоячы воддаль, не адважваўся нават падняць вачэй да неба, але, б'ючы сябе ў грудзі, казаў: «Божа, будзь міласцівы да мяне грэшнага». Кажу вам, што менавіта гэты пайшоў дадому свайго апраўданы, а не той, бо кожны, хто узвышае сябе, прыніжаны будзе, а хто прыніжае сябе, будзе узвышаны. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, это вельмі моцная спакуса палічыць сябе лепшым ад кагосьці. Гэтая спакуса, яна, так ці інакш усё роўна з'яўляецца ў жыцці, думаю, што кожнага чалавека. Гэта, па-рознаму можна тлумачыць, бо, канешне, так прасцей дзесьці схаваць свае недасканаласці і грахі. Калі, кажаш, перад Богам ці нават перад іншым чалавекам кажаш: ёсць значна горшыя, чым я. Вось ёсць такія людзі, яны такія. Я гэтага не раблю, значыць, я лепшы. І вось гэта, ведаеце, так ці інакш у нашым жыцці, ўсё роўна дзесьці там з'яўляюцца, калі мы лічым, што мы лепшыя за кагосьці. І таксама асабліва гэта можна заўважыць у справах, у пытаннях веры, дзе так ці інакш это ўсё роўна з'яўляецца. Мы кажам, што я раблю то, выконваю ўсё, значыць, я лепшы. А вось ёсць людзі, якія гэтага не робяць. Яны, канешне ж, горшыя. І ведаеце, мы умеем гэта рабіць. Мы умеем гэта, калі можна так сказаць, апарнаць вось такія маскі лепшых людзей перад іншымі людзьмі, але таксама і перад Богам. Калі становімся перад ім на малітву, то вельмі часта мы Богу гэта паказваем. Я шмат чаго раблю, я лепшы, чым хтосьці яшчэ. Калі ты хочаш кагосьці пакараць, то не мяне, карай іх. Гэта, можа, мы так даслоўна не кажам, але гэта ўсё роўна дзесьці у нас там з'яўляецца, вось гэтая спакуса. Сказаць, што я лепшы. Палічыць сябе лепшым, чым іншы чалавек. Ведаеце, гэта апрананне такіх масак перад іншымі людзьмі, перад Богам. Таксама, калі так па-простому сказаць, гэта падман. Гэта ложь. Гэта неправда. І Христос сёння паказвае у прыпавесці, у Евангеліі вось гэтую неправду. І паказвае яе вельмі так даволі балюча. Ён параўноўвае, паказвае, параўноўвае не вельмі добрае слово, паказвае две асобы, 2 чалавек. Фарысея, які па-нармальнаму, хто такі быў фарысей? Чалавек, які імкнуўся да святасці. Та сёння мы выкарыстоўваем гэтае слово, каб кагосьці нават абразіць. Вось кажам: ты фарысей, ты вось кажаш адно, а робіш другое. Але першапачаткова фарысей – это чалавек, які хацеў быць
верным Богу, это люди, да, целый рух людей, якія хацелі быць вернымі Богу нават у найменшых справах. Рабіць усё так, каб быць верным Богу. І вось такога чалавека Христос нам паказвае. І паказвае мытніка. Чалавека, якім пагарджаюць абсалютна ўсе. І раптам кажа, што фарысей адышоў дадому неапраўданы, а Бог, атрымліваецца, выслухаў малітву гэтага мытніка, чалавека грэшнага. Вы ведаеце, гэта таямніца, яна нам, як людзям, не заўсёды зразумелая, таямніца таго, як Бог бачыць сэрца чалавека. І гэта, ведаеце, ўжо колькі раз у сваім жыцці я пераконваюся. І на сваім прыкладзе асабістым, і з гісторыі іншых людзей, што вось вельмі часта так бывае, што той чалавек, які знешне хоча паказаць нейкую сваю правільнасць, вельмі часта ў сэрцы мае вялікія праблемы. Я не хачу ўсіх так пад адну гребенку грызці, але вельмі часта так здараецца. І вельмі часта шчырую, сапраўдную веру парадаксальна знаходзіш чалавеку знешне грэшным і пагарджаным. Вось чаму так адбываецца? Гэта пытанне шчырасці перад Богам. Пытанне таго, што Бог, Ён бачыць сэрца чалавека. Не знешне, а бачыць сэрца. Ведаеце, я гэта сам перажываю і вельмі часта гэта паўтараю. Не хачу паўтарацца зноў, але проста прыгадаю. Для мяне это вельмі важна. Для мяне это не пустыя словы, каб нікім не пагардзіць. Я іх сабе стараюся паўтараць, ці заўсёды я так сябе паводжу. Напэўна, не заўсёды, напэўна, з боку бачна больш. Але я сабе стараюся гэта паўтараць. Я не лепшы, чым іншы чалавек. І не лепшы ні за кога. Канечне, лёгка гэта паўтарыць, але прыняць вельмі цяжка. Але это праўда. Я не лепшы. Я таксама пра гэта вам ужо распавядаў. Я, вось як святар, разумею, што, канешне, мне як чалавеку, святару, вельмі прыемна, калі людзі прыходзяць і кажуць, што вось дзякуй вялікі за штосьці, за там слова, ці там вы там дапамаглі, у нейкі моманце былі блізка. Мне прыемна. Мне, канешне, гэтага хочацца па-людскі. Але я разумею, што гэта не ўся праўда пра мяне. І што мая годнасць, она не з гэтага. І што гэта, далёка не мая заслуга. Не толькі мая заслуга. Ведаеце, я думаю, што кожны з нас гэта дасвядчае, толькі што мы хаваемся перад сабой, але праўда пра нас такая, што мы маем і добры бок свой, свае таланты, дары Божыя, тыя моманты ў жыцці, калі мы чынім добро іншаму чалавеку, праяўляем любоў. Гэта ёсць. Але ёсць і іншы бок, грахоўны, дзе мы неверныя, дзе мы падманваем, дзе мы пагарджаем іншым чалавекам. І вось, ведаеце, досвед зрэлага у духоўным сэнсе чалавека, ён такі, ты прыходзіш да такога разумення, што тваё жыццё, оно вось пераплятаецца. У тваім жыцці пераплятаецца і добро, і зло. Ты далёкі ад таго, каб быць святым, безгрэшным, толькі чыстым. Да, ты можаш сказаць, канешне, магчыма, мае грахі яшчэ не такія страшныя, як у іншых людзей, зноў-такі параўноўваючы сябе з іншымі і лічачы, што ты лепшы. Але гэта неправда. Ніхто з нас не лепшы. І вось, ведаеце, гэта пытанне, гэта прыпавесць, для мяне асабіста гэта прыпавесць пра праўду. Праўду пра мяне, пра кожнага з нас. Я маю такую ласку ад Бога, дзякуй яму вялікі. Мне гэта, можа, дзесьці трошкі дапамагае, што я, як святар, часамі бачу трошкі больш людскога сэрца, вашае сэрцы. І паверце, я вам скажу, ніхто з вас не лепшы. Ніхто. Вы маеце ў сваіх сэрцах
дабро і шляхетнасць. Вы маеце ў сваіх сэрцах любоў. Ёсць моманты, калі вы умееце любіць. Але ёсць і зло, ёсць і грахі. І ў кожнага сваі. І ведаеце, это, канешне, заўсёды з'яўляецца гэтая спакуса параўнаць сябе з іншым. Дзесьці я лепшы, дзесьці мае грахі меншыя. Але ніхто з нас не лепшы. Зноў і зноў гэта паўтарае. Ніхто. Таксама, ведаеце, вось гэты момант, калі глядзім на Евангелие, глядзім на гэтых двух людзей, можам паглядзець на мытніка і сказаць, што, напэўна, вось Бог кажа, што той, хто сябе прыніжае, той будзе ўзвышаны. Што нам трэба, як веруючым хрысціянам, згодна са словамі Хрыста, заўсёды сябе прыніжаць. Не трэба. Ваш грэх вас прынізіць. І гэтага дастаткова. Не надо старацца. Трэба быць проста праўдзівым. І гэта самае складанае. Не надо, ведаеце, у нас ёсць такі падыход вельмі часта ў хрысціянаў, што мы кажам, я не варты, я не заслугоўваю. Мы займаем такое, как бы кажам, займаем апошняе месца, прыніжаем сябе, бо Бог нас узвысіць. Праўда, сапраўдная пакора, это праўда, калі ты ведаеш свае грахі і умееш пра іх расказаць Богу, а можаш самі і іншаму чалавеку. І ты ведаеш свае дары. Ты ведаеш тыя ласкі, якія Бог табе дае, якімі ты сапраўды можаш ганарыцца, якія табе дапамагаюць, праз які ты іншаму чалавеку можаш дапамагаць. І, ведаеце, неаднойчы мы ў сваім жыцці гэта будзем бачыць, яшчэ раз паўтаруся, і дабро, і зло. І неаднойчы будзем перажываць тое самае, што святы Павел. Я паўтараю вельмі часта гэта і сабе, і вам неаднойчы кажу на споведзях. Гэтыя словы, калі святы апостол Павел кажа: «Я хачу рабіць дабро, а не раблю яго. Не хачу зла, а чыню гэтае зло». І дадае: «Нешчасны я чалавек. Не магу, бо разумею, што трэба рабіць дабро і не раблю яго». Гэта той момант, калі Павел перажывае сустрэчу, бачыць сябе ў праўдзе і дабро, і зло сваё. І яшчэ раз паўтаруся, дарагія браты і сёстры, гэтыя словы кажа, запісвае чалавек, які для нас стаў святым, якога мы лічым святым. Таму не здзіўляйцеся, што і ў вашым жыцці, ў нашым з вами жыцці будуць гэтыя моманты. Калі будзеце сустракаць бачыць сваю шляхетнасць, дабро, якое ў вас ёсць, але будзеце бачыць і грэх. І ніколі ваша шляхетнасць не павінна быць повадам узвышэння над іншым чалавекам. Як таксама і грэх іншага чалавека не павінен быць для нас момантам прыніжэння гэтага чалавека. І гэта самае складанае. Это вельмі складана. Але, ведаеце, я не магу сказаць, што мне гэта атрымліваецца заўсёды, але мне прасцей, таму што я маю гэты досвед споведзі іншых людзей. Паверце, ніхто з нас не лепш. Ніхто. І калі ты трошкі гэта бачыш, ты разумееш, што ўсе мы мучаемся са сваімі грахамі, слабасцямі. Кожны па-свойму. І я думаю, што вось гэтае змаганне за праўду аб сабе, яно доўжыцца ўсё жыццё. Ты ўвесь час гэтым будзеш сустракацца. І ведаеце, таксама гэта вялікі дар і ўменне перад Богам зняць маску і пастарацца стаць у праўдзе. Так, як гэта зрабіў мытнік. Чалавек пагарджаны, якому ніхто нават рукі не падаваў. Чалавек не пабаяўся перад Богам сказаць праўду. Я не варты тваёй любові, я грэшны. Але вялікая ласка ў тым, што Бог
любіць менавіта грэшніка. Вось так это нелагічна. І ведаеце, таксама неаднойчы гэта ў сваім жыцці дасвядчаю, што парадаксальна. Чаму так ёсць, я не ведаю. Але калі ты пачынаеш, ты не хочаш прызнаваць свой грэх, тому што страшна і стыдна. Калі ты гэта робіш, то вельмі часта дасвядчаеш агромнай Божай любові. Агромнай. Бо так это дзеецца. І наша з вами вартасць, годнасць, лепшасць, хотя это, наверное, тоже не сильно доброе слово, оно не з наших учынкаў альбо з таго, што у нас мала грахоў, ці грахі какие-то іншыя. Гэта толькі вынікае з Божай любові да кожнага з нас. Кожнага Бог любіць, хоць нам, як людзям, гэта цяжка прыняць. І ў мяне таксама ёсць спісак людзей, якіх бы я вельмі хацеў, каб Бог не любіў. А Он іх любіць. Он іх любіць. Он дае ім час. Он дае іх міласэрдны. Для мяне гэта толькі... Я сабе гэта апраўдываю толькі, кажу, што, напэўна, так павінна быць, магчыма, і да мяне Бог калісьці будзе таксама цярпялівы і міласэрдны. Ужо цярпялівы і міласэрдны. Таму, дарагі браты і сёстры, сёння стаім перад гэтым алтаром. І няхай вось тыя словы, якія сёння магчыма гучаць не толькі з нашых вуснаў, але гучаць дзесьці ў нашым сэрцы. Это будуць словы праўды пра нас саміх. Словы удзячнасці Богу за яго дары і ласкі, за тыя ўменні, якія мы маем, таланты, якія мы маем. Але таксама і просьба аб Божай міласэрнасці за тыя грахі, якія таксама носім у нашых сэрцах. Каб таксама гэтае месца, наш касцёл, был месцам, дзе мы не узвышаемся адзін над адным, не будзем паказваць пальцам на кагосьці, хто горшы ці лепшы, альбо не толькі ў касцёле, але там па-за касцёлам, але каб гэта было месца, дзе мы молімся адзін за аднаго, асабліва за тых, хто асабліва гэтай малітвы будзе патрабаваць, за тых, хто мучаецца са сваімі грахамі, за тых, хто гэтых грахоў нават не хоча бачыць, не прызнае. Каб вось тут было тое месца, дзе мы з пакорай за гэтых людзей, не узвышаючыся над імі, молімся і будзем маліцца.